У маладзежні кастынг праводзіўся не першы раз. Праект пра галасы з народа палюбіўся гледачам. А на сцэну Палаца культуры горада выходзілі прадстаўнікі і іншых рэгіёнаў. Перад пачаткам дзейства да ўсіх удзельнікаў звярнуўся заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Валерый Шмат і даў каштоўныя парады канкурсантам. Сярод асноўных – не параўноўваць сябе з тымі, хто ўжо выступіў на сцэне, не капіраваць паводзін вядомых выканаўцаў і быць гатовымі адказаць на пытанні журы, не звязаныя з вакалам. Не абавязкова пераможа самы галасісты, альбо пераможа той, хто толькі трапляе ў ноты. Пераможа той чалавек, які проста крануў не толькі наша прафесіянальнае нутро, прафесійнае, але і чалавечае. Пагэтаму звёздны шлях, зорны шлях глядзяць людзі ўсіх узростаў. І пагэтаму нам вельмі важна, каб яны адчулі сябе часткай нашага беларускага народа, бо мы выбіраем людзей з народа, не з музычных устаноў, але з народа, са станкоў, з нашых прадпрыемстваў, з нашых вуліц, гарадоў, вёсак. Пагэтаму будзем мець надзею, што сёння з маладзежам мы прывязем і цудоўныя галасы, і цудоўных людзей. Умовы праекта застаюцца ранейшымі. Удзельнік не павінен мець музычнай адукацыі, быць членам прафсаюза і вытрымліваць узроставы цэнз 18+. Канкурсанты рыхтавалі песні на свой выбар. За синими туманами, загадочными, странными, за синими туманами звучит я слегка. Жанры самыя розныя. Хтосьці выбіраў эстрадныя мелодыі, нехта народныя, іншы спрабаваў уразіць журы выкананнем рэпавых і рокавых кампазіцый. Адна з удзельніц спявала на японскай мове. Словам, кожны з канкурсантаў стараўся паказаць сябе, як кажуць, у поўны голас. Музыкального образования нету, но я все равно в течение жизни я всегда сама пела. Потом хотела в музыкальную школу поступить, но были такие времена, когда мне родители не смогли купить пианино. Вот, и поэтому я так и не попала в музыкальную школу. И сама училась, ходила к подружкам, играла на пианино. Вот, и как-то, когда уже училась в университете, вот, пошла в Арснову, я точно не знаю, Беларусь, по-моему, называется, Арснова, Беларусь, я там училась петь. Дальше продолжала. Меня там приглашали тоже на конкурсы иногда, так был такой момент. А потом я встретила мужа, он меня утянул в рок-н-ролл. В настоящий момент работаю в санатории Креница в Ждановичах, на Ваннах, вот, санитаркой. Вот. Ну и по жизни пою. По жизни на турслеты ездила с водоканалом 30 лет. Вот. 2 года подряд участвовала в «Песне Победы» в этом году. В апреле, в прошлом году 80 лет освобождения Беларуси. Пела, 2-е место заняла. Вот. Ну, песня это мое. К сожалению, образования не имею. Ну, так в жизни сложилось. Удзельнікі тэлепраекта «Зорны шлях» – людзі з самых розных прафесій і заняткаў. Студэнтаў, пенсіянераў, домагаспадыняў, работнікаў медыцыны, адукацыі, спорту, банкаўскай сферы, прадстаўнікоў прамысловых прадпрыемстваў і арганізацый аб'яднала любоў да песні. Многія з іх выступаюць на сцэне з дзіцячага садзіка, іншыя больш упэўнена адчуваюць сябе сярод сяброў і ратні. А члены журы падтрымлівалі кожнага з канкурсантаў, жартавалі, дзякавалі за выступленне. Так што для ўсіх удзельнікаў не былі лішнімі і парады ад мэтраў музыкі, і новы вопыт на маладзечанскай сцэне. Порядка 50 человек принимают участие, более даже уже 50 человек. И, соответственно, после этого будут отобраны 2 победителя региональных, которые будут далее уже участвовать в тренировочном лагере, а после этого будут участвовать в телевизионном проекте. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.